Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку! Ура! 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 Кася, ти чого? Моя мара здійснилася! Якая Мара? Ми перші у ефірі 31 снежня віншуємо усіх з надиходячим Новим годом. Давай, Лесик. Що давать? Як що? Включай святочний салют. Але я планував салют у кінці програми. Сьогодні салюту много не буде. Знов же, ще не всі прочнулися, а у нас уже салют. Здорово! Ну, коли ти так лічиш. Я упевнена, сябри у гонор надиходячого свята, наш доброранковський салют. Ого! А що, здорово отрималося? Одразу з'явився святочний настрой. А зараз він стане ще більш святочним, бо у мене подарунок для усіх глядачів. Який подарунок? Ну, відомо, цікавий мультфільм, Лесик. Так, я зрозумів, що сьогодні усе пойде не по плані. У святочний день можна і без плану обістися. Лесик, ти ж ведаєш, з Касей лепш не спрачатися. Ти ведаю. Мультфільм, сябри. А зараз... Чекай, Лесик, а де Кася? Кася, не ведаю. Нейкая дівочна раніця. Привітання, сябри. Я вельми рада вас бачити. Кася? Думаю, гэта не Кася. А хто? А я ще разумник. Любимая внучка дядулі Мороза Снягурочка. Ми так само раді, що ти завітала до нас, Снягурочка. А я не з пустими лапами, ой, докладні руками. Каратей я з подарунками. Ой, як приємно. Пропоную цікаву святочну гульню. Видатна ідея. Гуляємо. Подрихтуйтеся, сябри. Зараз для вас віршовані святочні загадки. Здорово, Кася. Ой, докладні, поважана Снягурочка. Ми готові слухати ва усі вуші. Загадка перша. Ось іде якийсь дід, а в руках його букет. І не з кветок і з листов, а сняжков і ледяшов. Приходить ён у зимовий вечір, каб запалить на елце свечи. Бородою весь зарос. Что за дед ён? Дед Мороз. Молодцы, правильно. Гэта загадка про майго дядулю. І зараз крыху чараўніцтва. Даўгавухі разумнік Лесічак ператвараецца. Ви куди? Крыху цярпення, Потап. Лічы до 10. Сябры, давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5. Больш не прыйдзецца чакаць. Падарункі нам прынёс вясёлы добры Дед Мороз. Ого, добрая раніца, дядулечка. Вось гэта цуд. Цуды толькі пачаліся, Потап. Працягваем наш святочны загадкавы марафон. Дядуля, твоя чарга загадваць. Моя? Ты што, дрэнна чуеш, дядулечка? Так, твоя. Але я... Ты забыўся, старэнькі, што збіраўся загадаць? Нічога, зараз твоя маладзенькая прыгожая унучачка табе падкажа. Вось дык Кася сапраўднае прадстаўленне разыграла. Ну, дядулечка, успомніў сваю загадку. Успомніў, унучачка. Успомніў, дзякуй. Слухаем цябе уважліва. Зімой жыве сярод двара, яго зляпіла дзетвара. Цяпло, як прыйдзе незнарок, ён сыдзе хутка ў ручаёк. Можна я адкажу? Давай. Гэта снегавік. Правильно, Потап. І Потап ператвараецца. Ой. Разышлася наша Кася Снягурочка. Прыляцеў да нас у міг вясёлы сябар Снегавік. Ого, гэта я? Круто. Зараз, Снегавічок, загадка ад цябе. Прабачце, але мяне толькі што зляпілі. І загадак я пакуль ніякіх не ведаю.
выкруціўся. Добра, мы дапаможам табе, снегавічок. Слухай і запамінай загадку. І, вядома, адгадвай. Слухаю, паважаная Снягурачка. Зверху ён на ўсіх садзіцца і нікога не баіцца. Ура! Я здагадаўся. Гэта матэрыял, з якога мяне зляпілі. Снег. Правильно, снегавічок. Вось бачыш, цябе толькі зляпілі, а ты ўжо такі разумны. Зараз дзядуля табе за гэта зробіць падарунак. Я падарунак? Ой, ну як складана з гэтымі хлопчыкамі. Дзядулечка, ты забыўся, што збіраўся падарыць снегавічку і ўсім нашым гледачам? Успомніў, унучачка. Для ўсіх, хто гуляў з намі і выдатна адгадваў загадкі, вясёлы ранішні мультфільм. Здорово, глядзім. Ну, сябры мае, працягваем нашу святочную чароўную раніцу. Што, зноў будуць ператварэнне? Мне падабаецца быць снегавічком. А мне дзядулем Морозом. А то ператворыш нас у ледяши ці ў елачкі і стой потым моўчкі. Якія ж вы палахлівыя хлопчыкі. Добра, далей без пераўтварэнняў. Фух. Толькі вы павінны будзеце выканаць маё навагодняе жаданне. Ох, Лесик, мы разом, не переживай. Мы паспрабуем, паважаная Снягурачка. Тады вось маё жаданне. Вы павінны зараз расказаць верш пра мяне. про Снягурачку? Менавіта. Што, дзядулечка, зноў памяць падводзіць? А я, як ты памятаеш, Снягурачка, яшчэ маленькі. Мяне толькі сёння зляпілі. І вершаў я не ведаю. Ну, што б вы без мяне рабілі? Добра, буду вам дапамагаць. Я пачынаю радок, а вы заканчваеце. Згодныя? А у нас ёсць варыянты? Няма. Сябры, мы разлічваем на вашу дапамогу. Так, подказывайте нам. Увага! Верш пра Снягурачку. Я, дзеці, Снягурка, у лесе расла я. З вас кожны мяне паўнагосці. Чакае. Правильно, толькі далей больш упэўнена, дзядулечка. Гірлянд электрычных зазялі вясёлкі. Мы з Дзедам Морозом прынеслі вам Ёлку. Ха-ха, цудоўна! Калі ж сакавік пойдь сокам бярозы, пакінуць вас мусім мы. З Дзедом Морозом. Со мной, значыць. Памчаць нас далёка на поўнач алені. Туды, дзе маржы, туды, дзе Тюлені. малайчына. Па белых ільдзінах да Новага году. З звярамі вадзіць будзем там? Парагоды. Выдатна! І ўсё ж хоць і весела там я зімую, а дзеці па вас часта-часта. Сумую. Ой, дзякуй, дзякуй. Здаецца, мы справіліся. Гледачам спадабаўся твой вершык. Паважаная Снягурачка. Наш вершик. Ой, сябры, дзякуй, вельмі прыемна. Вы нам цудоўна дапамаглі, сябры. Таму, думаю, усе заслугоўваюць яшчэ адзін святочны падарунак. Глядзім цікавы ранішні мультфільм. На жаль, наша святочная раніца падышла да завяршэння. І мы хочам сказаць вялікі дзякуй нашай цудоўнай Снягурачцы Касі. Сапраўды, добраранак у нас атрымаўся навагодні на ўсе 100. Дзякуй вам, хлопчыкі, і вам, сябры, што правялі з намі цэлы год. І разлічваем, што ў наступным годзе мы сустрэнемся зноў. Віншуем усіх з надыходзячым святам. Няхай яно будзе незабывальным. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. У новым годзе зранку У нашым добраранку! Лесік, салют! з надыходзячым Новым годам! І яшчэ адзін падарунак ад дзядулі Мороза. Цікавы мультфільм. У